Да. Давайце. Што, няма трансляцыі? Да. Прыемна адчуваць, як конік мой бяжыць, як зяе зорны снег, пакуль звон званчэй звініць. Спяшаюцца ўсе, усіх павіншаваць, ды звон збірае ўсіх сяброў каляды святкаваць. Звон звініць, звон звініць, звон звініць званчэй, не знайсці ў цэлым свеце тых званоў грамчэй. Эй! Бо звініць, звон звініць, звон звініць званчэй, не знайсці ў цэлым свеце тых званоў грамчэй. Эй, калядны мой вазок спяшаецца ізноў прывезці падарункі, усім павіншаваць сяброў. Хай песенька мая яшчэ грамчэй гучыць, няхай жадаюць шчасце вам, ды звон званчэй звініць. Звон звініць, звон звініць, звон звініць званчэй, не знайсці ў гэтым свеце тых званоў грамчэй. Эй! Звон звініць, звон звініць, звон звініць званчэй, не знайсці ў цэлым свеце тых званоў грамчэй. Эй! Уладару Нябесны, суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш, скарбніцы дабра і жыцця падаўшы, прыйдзі, пасяліся ў нас і ачысці нас ад усяго благога і спраў добрыя душы нашы. Слава на вышынях Богу, супакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Слава на вышынях Богу, супакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Госпадзе, адчыні мае вусны, мае вусны пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёна Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, узвышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю, страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага владыку нашага архімандрыта Сергея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі і паветры, за нядужых тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Валадарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Буду хваліць Цябе, Госпадзе, усім сэрцам маім апавядаць пра ўсе цуды Твае. молитвами Богородицы, Збавителю, збав нас. У коле праведных и в людской громаде буду казать великие дея Господния. Молитвами Богородицы, Збавителю, збав нас. Яны варты развагі для ўсіх, хто любуецца імі. Молитвами Богородицы, Збавителю, збав нас. Усё, што ўчыніў Гасподзь, цудоўнае, поўнае славы, а справядлівасць Ягоная вечна трывае. Молитвами Богородицы, Збавителю, збав нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Молитвами Богородицы, Збавителю, збав нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, всячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Шчаслівы муж, які баіцца Госпада, і пацяшэнне знаходзіць у запаветах Яго. Сыне Божы, што нарадзіўся ад Дзевы, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Нашчадкі Яго будуць магутнымі на зямлі, род праведнага будзе благаслаўлёны. Сыне Божы, што нарадзіўся ад Дзевы, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Дастатак і багацце ў Ягоным, справядлівасць Яго будзе трываць да веку. Сыне Божы, што нарадзіўся ад Дзевы, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Для праведных Ён зазяе ў цемры, быццам светач, лагодны, міласэрны і справядлівы. Сыне Божы, што нарадзіўся ад Дзевы, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне, Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела, Ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, всячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры. Славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Сказаў Госпад Госпаду майму: сядзь па правай руцэ маёй, пакуль пакладу ворагаў тваіх пад ногі табе. Нараджэнне Тваё, Хрысце Божа наш, заззяла нове святлом пазнання. І вось тыя, што зоркам служылі, ад зоркі навучыліся пакланяцца Табе, Сонцу справядлівасці, і зразумелі, што Ты світанне з вышыняў. Госпадзе, слава Табе. Госпад пашле табе жэзл сілы з Сыёну, і будзеш панаваць над ворагамі тваімі. Нараджэнне Тваё, Хрысце Божа наш, заззяла новы свет святлом пазнання. І вось тыя, што зоркам служылі, ад зоркі навучыліся пакланяцца Табе, Сонцу справядлівасці, і зразумелі, што Ты світанне з вышыняў. Госпадзе, слава Табе. З табою панаванне ад пачатку ў ззянні святасці. Нараджэнне Тваё, Хрысце Божа наш, заззяла новы свет святлом пазнання. І вось тыя, што зоркам служылі, ад зоркі навучыліся пакланяцца Табе, Сонцу справядлівасці, і зразумелі, што Ты світанне з вышыняў. Госпадзе, слава Табе. Мудрасць, устаньце, ва ўлоне маім перад заранкам я нарадзіў цябе, кляўся Госпад і не раскаяўся. Ты святар давеку паводле чыну Мельхіседэка. Сыне Божы, што нарадзіўся ад Дзевы, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Нараджэнне Тваё, Хрысце Божа наш, заззяла новы свет святлом пазнання. І вось тыя, што зоркам служылі, ад зоркі навучыліся пакланяцца Табе, Сонцу справядлівасці, і зразумелі, што Ты світанне з вышыняў. Госпадзе, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Дзева сёння родзіць надпрыроднага, і зямля пячору недаступнаму прыносіць. Анёлы з пастушкамі ў песнях яго славяць, мудрацы зоркай падарожнічаюць. Дзеля нас нарадзілася дзіцятка малое спрадвечны Бог. Бо Ты святы Божа наш, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. У Хрыста апрануліся. У Хрыста апрануліся. Алілуя. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Прокиимия, уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе, і хай пяе хвалу імю Твайму Усявышні. Уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе, і хай пяе хвалу імю Твайму Усявышні. Уся зямля хай усклікне радасна Госпаду, слаўце ў песнях імя Яго, аддайце хвалу славы Яго. Уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе, і хай пяе хвалу імю Твайму Усявышні. Уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе, І хай пяе хвалу імю Твайму Усявышні. Мудрасць. Чытанне ліста святога апостала Паўла да Галатаў. Слухайма ўважліва. Браты, калі прыйшла паўня часу, Бог паслаў Сына Свайго, які нарадзіўся ад жанчыны і быў пад законам, каб адкупіць тых, што ў няволі закону, каб нам атрымаць усынаўленне. А як вы сыны, дык Бог паслаў у сэрцы вашы Духа Сына Свайго, які кліча Ава, Ойча. Дзеля гэтага ты ўжо не слуга, але сын, а калі сын, дык і наследнік Божы праз Хрыста. Мір табе, чытанне. І Твайму духу, алілуя, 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 алілуя. Нябёсы абвяшчаюць славу Божую, аб творах рук Ягоных расказвае небасхіл. Алілуя, алілуя, алілуя. Дзень дню расказвае аб іх, ноч ночы вестку перадае. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. Калі Ісус нарадзіўся ў Віфлееме юдэйскім у дні цара Ірада, вось мудрацы з усходу прыйшлі ў Ерусалім, кажучы: «Дзе народжаны цар юдэйскі, бо мы бачылі зорку яго на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, цар Ірад занепакоіўся, і ўвесь Ерусалім з ім, і, сабраўшы ўсіх першасвятароў і кніжнікаў народных, пытаўся ў іх: «Дзе мае нарадзіцца Хрыстос?» Яны ж сказалі яму: «У Віфлееме юдэйскім, так бо напісана прарокам: І ты, Віфлееме, зямля Юдава, нічым не меншы сярод ваяводстваў Юдавых, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля». Тады Ірад, употай паклікаўшы мудрацоў, дакладна выведаў у іх час з'яўлення зоркі. І, паслаўшы іх у Віфлеем, ён сказаў: «Ідзіце, дакладна даведайцеся пра дзіця, і калі знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў і пакланіўся яму». Яны, выслухаўшы цара, пайшлі. І вось зорка, якую бачылі яны на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны ўзрадаваліся радасцю вельмі вялікаю. І ўвайшоўшы ў дом, яны убачылі дзіця з Марыяю, маці яго, і паўшы, пакланіліся яму. І, адкрыўшы скарбніцы свае, прынеслі яму дары: золата, ладан і смірну. І папярэджаны ў сне, каб не вярталіся да Ірада, яны іншай дарогай адышлі ў краіну сваю. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Хрыстос нарадзіўся. Дарагія браты, сёстры, сябры, сёння вельмі кароткае слова хачу звярнуць да вас. Ёсць такі містык 13 стагоддзя, майстар Экхарт, і ён у розных сваіх казаннях гаворыць, што Ісус нарадзіўся, Ісус уцелавіўся. Але якая карысць будзе нам з гэтага факту, калі Ісус не народзіцца ў нашых сэрцах? І ён таксама гаворыць так: хто хоча перажыць у сабе гэтае нараджэнне, той павінен перадусім быць у тым, што належыць айцу яго. І ясна, што гэта такая асацыяцыя або вобраз, які нас адсылае да фрагменту Евангелля, да падзеі евангелічнай, калі Ісус у 12-гадовым узросце застаецца ў святыні і, перабывае ў святыні, задае пытанні мудрым начальнікам юдэйскім, і ўсе дзівяцца яго мудрасці, мудрасці Ісуса Хрыста. І гэта тое ж самае тычыцца кожнага з нас. Калі мы хочам паводле рэцэпту майстра Экхарта паступіць, мы павінны застацца ў святыні. У святыні і нашага сэрца, бо мы таксама з'яўляемся храмам Святога Духа, і як апостол Павел у сённяшнім чытанні гаворыць, што гэты дух кліча «Абба, Ойча», моліцца ў нас. Гэта вельмі важна, вельмі істотна перабываць у храме нашага сэрца, у храме нашай душы, бо мы там, уласна, сустракаем Ісуса Хрыста. Там адбываецца гэтае нараджэнне, як я ўжо сказаў. Аднак, каб гэта нараджэнне адбылося, таксама перабываць і ў храме у літаральным сэнсе гэтага слова, у літаральным сэнсе гэтага значэння. У храме нашых парафій, у вялікім нябачным храме нашай святой каталіцкай царквы. Бо тут мы атрымоўваем пэўныя інструкцыі да нашага збаўлення. Мы атрымоўваем павучанне, як трэба жыць і не змарнаваць гэтае жыццё. І у гэтыя зместы я хацеў у гэтае свята, радаснае свята Божага нараджэння, радаснае свята нараджэння нашага Господа Ісуса Хрыста вам нагадаць. Будзем імкнуцца, каб гэты заклік, гэта максіма пра тое, што Ісус павінен нарадзіцца ў нашым сэрцы, мы гэтую максіму рэалізавалі кожны дзень свайго жыцця. Амін. Скажем все разом, от всей души, от всей думки нашей, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцов наших, молимся Тебе, прошу нас и смилуйся. Господи, змилуйся. Паводле Тваёй вялікай міласэрнасці. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага уладыку нашага, архімандрыта Сергія і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы чалавекалюбны Бог, і Табе слава аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Яшчэ і шматразова прыходзім да Цябе і молімся Табе, добры чалавекалюбча, каб Ты, выслухаўшы ласкава нашы просьбы, ачысціў нашы душы і цела ад усякай нячыстасці цялеснай і душэўнай і даў нам без асуджэння стаць перад Тваім святым ахвярнікам. Дай Божа і тым, што моляцца разам з намі, поспех у жыцці і веры, і разуменні духоўных рэчаў. Дай ім, якія са страхам і любоўю служаць Табе, прыняць без віны і асуджэння святыя Твае тайны, быць дастойнымі Твайго нябеснага ўладарства. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ты, што ў тайне спосаб, мы, што ў тайны спосаб прадстаўляем, прадстаўляем Херувімаў і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым цяпер, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага уладыку нашага, архімандрыта Сергія, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належную ўладу, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціян, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзеці мудрасці, будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыць пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Упалі зноў падняў не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё лучшае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэту службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя шматлокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. І мы ўсклікаем, кажучы: Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і вялікая хвала Твая, Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы, споўніўшы споведзь дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усечыстыя, бязвінныя рукі, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Узвялічвай, душа мая больш годную славу за анёльскія хоры Дзеву ўсячыстую Багародзіцу, дзіўную і слаўную Бачу тайну, пячора неба, Дзева, пасад хэрувімскі, яслі, жыллё, дзе змясціўся незмяшчальны Хрыстос, якога мы ў песнях славім. Таксама прыносім Табе гэту духоўную службу за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, што вядуць чыстае безграхоўнае жыццё, за наш народ, за належныя ўлады гэтай краіны, дай ім, Госпадзе, спакойнае ўладанне, каб і мы пад іхняй аховаю маглі пражыць наша жыццё ціха і спакойна, з усякай набожнасцю і чысціні. Насамперш, успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, і дастойнага архіпастара Леанарда Богалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркваў супакой, цэласці, добрай славе, здароўі, доўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас Словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. Успомні, Госпадзе, тых, што прыносяць дары для святых Тваіх цэркваў, робяць дабро, памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх іх пашлі Твае міласці. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці велікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ спакою Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя, пачэсныя дары Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ўладарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дай, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табой, бо яны не схілілі іх перад целам крывёю, але перад Табой, усемагутным Богам, і косім даром. Прынесеныя тут дары ўсім пороўну раздай кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі, па моры, зямлі і ў паветры, а старых, хворых, лекару душ і целаў, ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам. Адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Гасподзь паслаў збаўленне людзям сваім. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны, для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, Удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім Валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Неба і зямля радасна спяваюць. Анёлы свету дзіва абвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. У Бэтлееме вясёла навіна. Чыстая дзева нарадзіла сына. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Вечнае слова успрыняла цела. У цемры грэху сонца засвяціла. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пець славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, Дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Тых услаў Тваю боскую сілу, не пакінь нас, які спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым, усім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, Благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе, хай будзе на вас ласка і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які дзеля нашага збаўлення нарадзіўся ў пячоры і ў яслях быў пакладзены, малітвамі ўсячыстай сваёй маці, між святымі айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Хрыстос нарадзіўся. Славім Яго. Неба і зямля. Мудрацы слаўны, мудрацы слаўны, з усходу прыходзяць. Ладаны міру, золата прыносяць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Госпаду слава, Госпаду слава, дарункі складаюць. Пастушкі людзям, аб усім звяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы спяваюць, пастушкі іграюць, дзіва, дзіва абвяшчаюць. Вечнае слова, вечнаму Богу, і мы пакланяйма. Слава на вышынях, слава на вышынях, Я.